Адбыліся гучныя кадравыя перамены. Александр Лукашенко прызначыў новых людзей на пасады, пайшлі ў адстаўку шэраг чыноўнікаў. І тут цікава вось, што мы можам казаць, што няма некай кадравай стабільнасці, што гэтыя змены кажуць, магчыма, пра нейкія кадравыя памылкі. Паглядзіце, Наталья Пяткевіч не прапрацавала намесніцай кіраўніка адміністрацыі больш за год, а ўжо яе перамясцілі на пасаду віцэ-прэм'ера. Владзімир Каранік прапрацаваў віцэ-прэм'ерам толькі 3 месяцы. І цяпер яго перамясцілі на пасаду старшыні прэзідыума Акадэміі навук Беларусі. Гэта вельмі дзіўна, калі чалавеку не даюць развярнуцца на сваёй пасадзе і тут жа здымаюць. Калі казаць пра Наталью Пяткевіч, то перамяшчэнне яе на пасаду віцэ-прэм'ера – гэта паніжэнне. І тут мы маем сітуацыю нейкага такога, ведаеце, рэкорда. Бо Наталья Пяткевіч 3 разы сыходзіла з пасадаў у адміністрацыі прэзідэнта, скажем так, не ганарова. У 2010 годзе яна праваліла выбарчую кампанію. Потым яна сышла з пасады памочніцы прэзідэнта, памочніка прэзідэнта з-за скандалу з пранкерам, які прадставіўся сынам Януковіча. А цяпер таксама яе сыход з пасады намесніка кіраўніка адміністрацыі, фактычна яна адказвала за ідэалогію, таксама не скажа, што ганаровы. Што тычыцца змены ў кіраўніцтве Акадэміі навук, куды кіраўніком накіраваны Владзімир Каранік. Былы кіраўнік гэтай інстытуцыі Гусакоў на гэтай пасадзе даўно знаходзіцца, але чым больш ён там знаходзіцца, тым горш справы ў беларускай навуцы, яна дэградуе. І тут змена кіраўніка мала што можа паўплываць, бо тут праблема сістэмная. І гэта мала залежыць ад менеджменту, ад правільнага кіраўніцтва. Звяртае на сябе ўвагу тое, што Валерый Вакульчык, інспектор ці памочнік прэзідэнта па Берасейскай вобласці, прызначаны кіраўніком апарату Савета міністраў Беларусі. Гэта таксама вельмі цікавы паварот у кадравай палітыцы. Хачу нагадаць, што Валерый Вакульчык быў практычна адпраўлены ў ссылку пасля падзей 2020 года. Відавочна, гэта адбылося з рознагалоссяў паміж імі і Александром Лукашенком па пытанню, што рабіць з масавымі пратэстамі. Вось 5 гадоў ён быў, сказаць, у такім каранціне, а вось цяпер, мусіць, Лукашенко задаволены, як сябе вёў на той пасадзе, якую ён займаў, і цяпер атрымаў, скажем так, можна сказаць, пэўнае павышэнне. Тое самае адбылося з Юрыем Караевым, які быў кіраўніком Міністэрства ўнутраных спраў, таксама адпраўлены быў у ссылку у Гарадзенскую вобласць, а цяпер узначаліў Гарадзенскую вобласць. Яшчэ адно цікавае прызначэнне. Мікалай Шарснёў быў зняты з пасады кіраўніка Федэрацыі футбола Беларусі і адпраўлены намеснікам кіраўніка спраў прэзідэнта. Гэтая кадравая ратацыя цікава тым, што Мікалай Шарснёў уступіў у востры канфлікт з міністрам спорту Кавальчуком. І гэты канфлікт цягнуўся ўжо нейкі час, і чым больш ён цягнуўся, тым горш справы былі ў беларускім футболе. Вось цяпер, здаецца, гэты канфлікт будзе вычарпаны. І яшчэ Анатоль Ліс, былы кіраўнік Берасейскай вобласці, зняты з пасады амбасадара ў Грузіі, і відавочная прычына. Ягоны сын быў асуджаны за
па палітычным артыкуле за нейкі ўдзел у пратэстах, і таму бацька паплаціўся за сына. Мінулым разам мы казалі, што з'явіліся праблемы ў дачыненнях паміж Беларуссю і Кітаем. Не адбыўся анансаваны Лукашэнкам візіт у Кітай, пра які ён казаў яшчэ пачаткам года. Кіраўнік Кітая Сі Цзіньпін не стаў сустракацца з Александром Лукашэнкам падчас знаходжання ў Маскве на святкаванні Дня перамогі. Але вось гэтым тыднем у Беларусь, у Менск прыехаў высокі кітайскі чыноўнік, віцэ-прэм'ер Лю Го-Джун. Некай сенсацыі тут глядзець, убачыць не варта, бо гэта планавае паседжанне міжурадавай беларуска-кітайскай камісіі. Таму такое руціннае мерапрыемства. Віцэ-прэм'ер Беларусі Снапкоў казаў, што мінулым годам вялізны гандаль паміж двума краінамі, рэкордны аб'ём гандлёвага абароту. Таму можна казаць, што гандлёвае сальда для Беларусі ў гандлі з Кітаем не вельмі добрае. 21 траўня беларускія праваабаронцы абвесцілі днём беларускіх палітвязняў. Сапраўды, пытанне палітвязняў вельмі балючае, вельмі важнае і з'яўляецца, можа, адным з важных чыннікаў унутранай і вонкавай палітыкі Беларусі. Апошнім часам прыходзяць паведамленні пра смерці палітвязняў. Вось адзін мужчына памёр у калоніі, дзве жанчыны памёрлі, якія нядаўна вызваліліся з калоніі. Беларускія ўлады пераступілі праз смерці, і іх ужо гэта мала хвалюе. Тым не менш, пытанне палітвязняў важны чыннік палітыкі, важны чыннік і ўнутранай палітыкі, нават эканомікі Беларусі. Калі глядзець на сітуацыю шырэй, казаць увогуле пара рэпрэсіі, бо вялізная эміграцыя людзей з Беларусі, чысткі па прадпрыемствах і установах ад нелаяльных, палітычна нелаяльных людзей вядуць да дэфіцыту кадраў, і даводзіцца казаць пра тое, каб прыцягваць у Беларусь замежных грамадзян. І нават Лукашенко адпаведны дакумент выдаў, дзе рэгламентуе правіла прыцягнення гэтых замежнікаў. Рэпрэсіі, наяўнасць палітвязняў – гэта чыннік страху. З дапамогай гэтых працэсаў, гэтых з'яў рэжым спрабуе застрашыць насельніцтва, запужаць яго і такім чынам стабілізіраваць свой рэжым. І рэпрэсіямі займаюцца не толькі сілавыя структуры, а і увесь дзяржаўны апарат. Вонкавая палітыка, асабліва дачыненне з захадам, у значнай ступені тычыцца пытання палітвязняў. Беларускія ўлады імкнуцца к таму, каб заходнія краіны ўступілі ў некі торг па пытанню вызвалення палітвязняў у абмен на зняцце эканамічных санкцый. Ну і для апазіцыі пытанне палітвязняў важнае. Менавіта па гэтаму пытанню найбольш моцныя рознагалоссі ў апазіцыйным асяроддзі адбываюцца. І тут пытанне стаіць, ці варта дзеля вызвалення палітвязняў знімаць эканамічныя санкцыі, зменшаць ціск на рэжым Лукашэнка.